Кожныя бацькі хоць раз задумваліся, а якія казкі чытаць дзецям у 21 стагоддзі, якія творы гэтага жанру адпавядаюць сучаснасці. Адныя з лепшых беларускіх казак выходзяць у паспяховым праекце выдавецтва «Мастацкая літаратура» серыі «Казкі 21 стагоддзя». У мінулы раз мы пазнаёмілі вас з кнігай гэтай серыі «Прыгоды маленькай машынкі» Наталі Бучынскай. Сёння ж раскажам аб наступнай кнізе, экалагічнай казцы «Каляровая затока» пісьменніка Пятра Васючэнкі. Персанажы казачнай аповесці вадзяны клоп, шчупачыха, шчупачок, слімак жывуць у забруджанай чалавекам рэчцы і не ведаюць, што недзе ёсць празрыстыя вадаёмы, зялёныя водарасці, блакітнае неба над паверхняй вады. Але вось у каляровай затоцы з'яўляецца хахуля, загадкавая, элегантная, пяшчотная, ды, на жаль, запісаная людзьмі ў чырвоную кнігу. Казка вучыць любіць прыроду, шукаць выхад з безвыхаднага становішча, дапамагаць сябрам у бядзе.